Ну што, адразу з Breaking News пачынаем. Памятаем гэты фрагмент? Ну, конечно, памятаем. Момант, калі ў хакейнай арэны і ва ўсёй краіны на некалькі секунд спынілася дыханне. Аўтар гэтага хіта Яраслаў Чупрыс. Ён так браніў капітана сваёй каманды, што ледзь не сламаў. Адразу пасля гэтага сутыкнення пайшло шмат мемаў пра тое, што Чупрыс у СІЗА і лёс яго дастаткова сумны. Але гэта ўсё фейкі, якія ў вытворчым маштабе кліпаюцца за мяжой. А праўда, яна тут, яна побач. Тэлеграм-канал Пул Перова вырашыў гэтыя фейки разогнать. Там з'явилось такое видео и допис. Раскатка на Олимпика-арене. Всем, кто переживал за 68-й номер. Чуприс сегодня не в СИЗО КГБ. На льду. Слухайте, ну який час, такие жарты. Вось гэтые эмоджи у канцы. І, маўляў, сёння ён не ў СІЗА. Так, адразу узгадваецца вось гэты мем. Чуприс сёння не ў СІЗА. Ха, ну гэта жарт. Жарт? Ну, карацей, вы зразумелі. Калі там не ведаю, хто перажываў, спакойна выдыхайце.